Ну, я была ў Батуме, і па праўдзе, у нас там бізнес-праект, але гэта было вельмі добрае надвор'е і быў вялікі перапынак, перапынак у сярэдзіне дня. І я пайшла на пляж. Пайшла на пляж, пакупалася, іду назад, трэба ж працу рабіць далей. І нехта мне тэлефануе, недзе ў сумцы, я яшчэ пакуль палезла, уже званок скончыўся. І я так, ператэлефануюць, што там, няма чаго там. Але праз колькі-то хвілін зноў я адказала, і гэта был ангельскі. Я даже адразу не зразумела, хто што, але калі мне сказалі, што гэта wonderful news, я уже ў гэты момант уже можна было пачынаць рыдаць. Так што і пакуль я дайшла да гатэля, то усе там скамейкі, якія былі па дарозе, было немагчыма ісці. І быў такі момант, што людзі сталі падыходзіць, чаму дзяўчынка плача. Я была ў акулярах цёмных, так гэта было некае такое, як бы можна было трохі схавацца. І калі я ўжо дайшла да працы, то першае, што я людзям сказала, ці можаце вы мяне абняць. Было фактычна амаль 2 гады таму. Мы яшчэ пасля выходных прыехалі ад сяброў, заехалі яшчэ на магілу Алеся Пушкіна, пабылі там, яшчэ так парадаваліся, калі можна сказаць, што яго такое месца такое спакойнае, так як хутарок такі асобны, так пахаваны, спакойна і такім больш-менш такім лагодным настроі. А пакуль нас не было, прыходзілі сяброўкі да малодшай дачкі і зламалі ў прыбіральні замок. І дзверы, карацей, не зачыняюцца. А і ў панядзелак, уже пасля таго, як прачнуліся, недзе на пачатку 10-й, я за тым замком ужо выходзіць у краму. Інна не было. Я сабраўся пайсці мяняць, купіць там новы, памяняць. Дачка яшчэ не прачыналася. І толькі падыходжу да ліфта, хацеў, в прынцыпе, пехам ісці, але гляжу, там цень такая з-за ліфта, там, дзе сметніца, выходзіць. Оказывается, была засада на сметніцы, там, у нашым мусараправодзе. І просто паказвае мне корачку эту, тыц у нос, што вось прадстаўнік камітэта дзяржбяспекі. Давайце-ка вяртацца назад, ёсць пытанні да вас і зробім ператрос. Вось і это пачалося. Замок прыбіралі дагэтуль. Вось 2 гады прыбіральня без замка, без этой рукояткі. І там уже быў ператрус, уже прачнулася дачка. Паказалі яны агульную справу, тады не было яшчэ нічога там вычленена. Просто агульная справа аб масавых беспарадках. Там пералік вялізнай колькасці артыкулаў. Паводле пастановы затрымана сотні, тысячы, можа, людзей. І ўжо падчас 10 дзён, якія выдаюцца на вынясенне абвінавачання, нават я не здагадваўся, што там будзе, як там будзе. Магло быць, што не масавая, а удзел у масавых акцыях. Гэта 342 артыкул. Гэта быў бы, напэўна, найлепшы, такі найлягчэйшы варыянт.
Ну, а все астатняе до мяне нават не даходзіла, што там можа быць і як. Ну, але ўжо у перспектыве потым, пазней ўжо стала зразумела, што это абвінавачанне аб садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Это 361 артыкул. Так, зараз я пагляджу, што засталося з рэчаў, якія можна ідэнтыфікаваць ужывальна да каланіяльнай сістэмы нашай. Вось, зараз паглядзім. Тут вось была, дарэчы, нашыта бірка жоўтая, прозвішча, артыкул. На агульным рэжыме яшчэ профілактычны ўлік нумар, это вот 10-й, это самы страшны у зоне, это экстрэмісты. Ну, але ГБшнікі вось зараз, калі адпускалі, то все адарвалі. Усе біркі падаставалі, усе, якія былі на Селагрэйцы, на Робе, тыя, якія нават назбіраў за гэты час і схаваў там пасярод лістоў, все ліквідавалі, все забралі. Ось, так що зараз поглядим, що у нас тут засталося. Ну ось такая теперішня осучасненая телагрейка. Яна ўжо не прошитая, не простёбаная, як раней звыклая такая была на зонах. Гэта ўжо такі мадыфікаваны больш варыянт. Шыюць яе у Шклове, свой вялізны пашывачны цэх, шмат людзей задзейнічана. І не толькі ў Шклове гэтыя майстэрні, але большую частку калоніі пакрываюць. І вось менавіта Made in Шклов можна ўжэ ставіць такі лейбл. Ну, вось. Зараз пакажу вось тут. Ну, а той яшчэ дзень, калі вось яны рабілі супрацоўнікі КДБ, там дадаліся яшчэ потым панятых яны прывезлі, это ўсё, я так разумею, курсанты, магчыма, акадэміі міліцыі, тому што ўсё аднолькава апранутыя. Ну, яны былі так, вот, нібыта ў цывільным, хаця такая уніформа, у асноўным такой больш на спартыўны, на спорцікаў падобныя больш. Яны дачкі таксама спрабавалі там і планшет, і тэлефон узяць, бо сказалі ўсё заблакаваць і не карыстацца. Трэба даць належнае, малая такая праявіла характар і сказала, і вам нічого не дам, это маё. І пайшлі яны ні з чым. Якраз такі у яе нічога не забралі. Я яшчэ запытвала, а што там ён, у якім ён статусе? І мне адказалі, статус не апределён. І ён пойдзе з намі. І яны стаять каля ліфта, Ігор стаіць такі профіль. Я даже памятаю, якой ён быў майцы. Я думаю, трэба гэты момант захаваць у памяці, бо невядома, колькі гэта працягнецца. Але я потым тэлефанавала следчая, сказала, ён затрыманы на 10 сутак. Я думаю, можа 10 сутак, але ж ніхто не ведаў, да? Это так надолго. Паводзіліся досыць карэктна, і нам жартавалі, што мне яшчэ вельмі падфарціла, таму што маглі б прыйсці губазікі, і тады было б шоу, яны маглі там на вяроўках спусціцца, у нас 8-й паверх, з 9-го, залезці, напужаць, там разбіць вокны, напужаць там дзяцей, і што гэта было б ужо не да смеху. Ева плакала, калі ты що. Натуральна, тому што это быў шок, стрэс, невядомыя мужыкі. Як бы карэктна там не было, але там больш чужыя і зразумела, з якой мэтай з'явіліся. Сам, калі там хіт-парад такі ўстраиваюць, то акрэсціна это без всякіх канкурэнтаў, напэўна, яно ідзе на першым месцы з вялізным адрывам, тому што там проста нечалавечыя ўмовы. Калі цябе без статуса нават яшчэ, ты проста падазраваны, і то да моманту, пакуль табе вынесуць нейкі вердыкт. Ты ніхто, цябе з вуліцы ўзялі і цябе адразу ў карцар. Толькі таму, што ты падазраешся ў нейкім палітычным злачынстве. І калі вось на гэта 5 метраў, говорю, што пры ўваходзе это 1,70 м,
і па даўжыні 3,40. Ну, агулам там недзе 5 метраў. І калі там запаковваюць 10 чалавек, вот у нас было 10 у сярэднім, а хлопцы казалі, што ў некаторых там і больш нават было. Ну і просто стаіш як у там перапоўненым аўтобусе. І так вот і 5, 10, там, 12 сутак цягнецца ўсё это без конца. І ўначы ж, дарэчы, падымаюць 2 разы у 2 гадзіны начы, пад'ём, пралік, усё, і ў 4 гадзіны начы. Прыходзяць, просто падымаюць. Там і падняцца просто фізічна цяжка, тому што народ ужо як пазламі такімі складзецца, потым развязацца ўжо цяжка. А яны яшчэ прыходзяць і пад'ём, все гэта яшчэ пераклічку робяць. Ось, і это, да, это вот такое складанае выпрабаванне было, потому што у цябе нічого няма. І, ну, уявіце сабе, вот, па 40 сантиметров квадратных на брата, здаровыя мужыкі ўсе, і прыбіральня, вот этот пастамент такі, это ж вот тут же ўсё адкрыта, і тады ўжо просто, ну, трэба ж нейкую культуру і анатамічнага плану выконваць, і тады ўжо вот вся эта банда туды да закратаванага акенца пасоўваецца, ну і чалавек там уже адварочваецца туды, а чалавек уже робіць свае справы. Ну і стараліся рабіць тады ўсе, каб адным махам усю эту праблему фізіялагічнага плану закальцаваць. Ось, это, а хаця гэта вот карцер, ён на аднаго чалавека, там толькі адны адкідныя нары. Это вот аднаместны карцер, у якім сядзіць 10 чалавек. Да. Тут адзін, і вось побач яшчэ адзін карцер, такі сам. Просто такі люстэркавае размяшчэнне рознае. І вось 20 чалавек, тут 10 і тут 10. І это вот все палітычныя. Невядома было да апошняга, што там будзе, як там перамовы это. Допыт першы у следчай. Яны тады ўжо там казалі, прызнавайцесь ва ўсім, все роўна мы нешта знойдзем. Ну і ну, так і аказалася, што нават калі б нічого не было, все роўна нешта было б знойдзена. А калі нешта яшчэ маглі прывязаць, як вот працу на свабодзе, ну, зразумела, што яны ведалі, да каго прыйшлі, то тут уже можна было не сумнявацца, што ніякімі 10 суткамі не абмяжуецца, што будзе працяг, адзінае незразумела проста ў якім статусе. Ну, потым аказалася, што планы ў іх былі яшчэ раней, і калі вывозілі ось у пачатку гэтага году на КДБ, тады казалі, што ну, як бы сачэнне ўжо ажыццяўлялася, як бы пацверджаннем таму ўжо былі перахопленыя тэлефонныя размовы і фігуравалі падчас судовага паседжання некаторыя размовы, і сведкі былі выкліканыя. У маім выпадку вот, Беларуская асацыяцыя журналістаў была просто як бы падставай такой, таму што ім трэба было прызнаць арганізацыю экстрэмісцкай так ці інакш, ну, заадно правесці працэс. Ну, а з улікам, што ўжо было некалькі чалавек са свабоды зняволена, ну, вось вырашылі пакуль гэты момант ўжо не педаліраваць, а акцэнтавацца на Беларускай асацыяцыі журналістаў. Хаця ўвесь час потым і ў працэсе суда, і ў працэсе там допытаў увесь час свабода фігуравала. І это быў ну, такі вось цяжкі фактор для мяне, таму што гэта азначала, што я даўно ўжо прадаўся, што я выконваю волю не сваю, а тую, што мне навязваюць. І, в прынцыпе, это заўсёды гучала, што беларускія журналісты, якія вот супрацоўнічаюць са свабодай, яны не самастойныя, яны толькі танчаць пад дудку гэтых спонсараў і самі сваё меркаванне, в прынцыпе, не выказваюць. Вось галоўная зброя любого зэка – это тое, што калі ты яе страціш, то застанешся галодны. І гэта заўсёды ў кішэні носіш днямі і начамі. Ну, тое, што табе проста дапамагае выжыць. Не будзе вясла, як кажуць, не будзе
работать для страўніка. А у сталоўца ніхто з тобой не падзеліцца. Для таго ж даецца вельмі абмежаваны час, все-таки 1500 чалавек трэба прапусціць цягам фактычна гадзіны пра сталоўку, і там вельмі мітусня такая каласальная, і хто там без лыжкі, не дай бог, прыйдзе, просто застанецца галодным. Такая прымітыўная, алюмініевая. Увогуле, калі вось чытаеш самі талмуды, там, я ўжо не памятаю, 4 ці 5 тамоў, вось такія таўшчэзныя. Што там толькі не было. І перамовы па тэлефоне ўсе, і перамяшчэнне па Беларусі за апошнія там дастаткова шмат часу, і перасячэнне межаў. Усё зафіксавана. І за каго подпісы пакідаў на выбарах. І гэта ўсё як бы праява нелаяльнасці. Падпісаўся за Бабарыку — нелаяльны. Сустракаўся з ветэранамі свабоды, падтрымліваў адносіны — нелаяльны, значыць, да рэжыму. Перасоўваўся там недзе праз мяжу, чаго там рабіў, напэўна, атрымліваў нейкія заданні, значыць, нелаяльны. І вось адзін, конечно, з такіх пунктаў цікавых было тое, што абвінавачанне грунтавалася ў тым ліку на тым, што ў 1997 годзе, фактычна неўзабаве там пасля ўтварэння Беларускай асацыяцыі журналістаў, я пісаў заяву з просьбай прыняць мяне сябрам. 97 год. Господзя, чвэрць стагоддзя прайшло. Усё было нармальна. Асацыяцыя журналістаў афіцыйна зарэгістраваная, працавала, дзейнічала, нікому не перашкаджала. Фактычна прафсаюз, як любы іншы, саюз дызайнераў, саюз мастакоў, саюз тэатральных дзеячаў і так далей. Цяпер гэта усплыло як такі абвінаваўчы фактар. І калі я пацікавіўся проста дзеля інтарэсу, як можна на падставе паперкі, якой 25 гадоў, і якая дагэтуль нікога не цікавіла нават, дзе вы яго знайшлі, в прынцыпе, таксама цікава. Сказалі, што з улікам роду дзейнасці Беларускай асацыяцыі журналістаў вы павінны былі прадбачыць, чым гэта ўрэшце скончыцца. Пры тым, што я ім казаў, я і сябра таксама афіцыйнай саюза журналістаў Беларусі, прычым я ўступіў туды шмат раней, яшчэ да перыяду Лукашэнкі, що ў 93-м годзе. Можна я пра сваю бабу скажу? Не ведаеце, можна ці не? Але мне тэлефануе адвакат і запытвае, а у Ігора дыплом ёсць? Ён што, ён жа скончыў журналістыку Беларускага госуніверсітэта. А дыплом ёсць? Говорю, ёсць. Она кажа, дашлі мне копію. Добра, я дашля, што такое. А мы адправілі запыт на факультэт журналістыкі, і яны нам адказалі, што такі ніколі не вучыўся, і не з'яўляецца выпускніком. Я так, як так можна? Гэта ж фактычная інфармацыя, яна ж, яе можна праверыць. Як можна было так адказаць? Тут такі варыянт, ці альма-матэр родная проста адмаўляецца і адмовілася ад свайго выхаванца. Так, ёсць яшчэ таксама прадукт шклоўскі, гэта чаравікі. Ёсць там вялікая, можна сказаць, ледзь не фабрыка абутковая, самі штампуюць яны такія чаравікі. Тут яшчэ засталося, дарэчы, калі прыгледзецца, на ПКТ, каб не пераблытаць маёмасць, пішуць прозвішча. У меня там Карней напісана. Палітычна апрыоры ў такім стане вельмі усечаных магчымасцяў, таму што я ўжо казаў, што ёсць такі выраз абезжырыць адразу на першым жа этапе. Это значыць падвесці да злосніка, статус злосніка. І ты нават падпісваешся пад гэтым, што з улікам шматлікіх парушэнняў, невыканання там рэжыму, ўнутранага распарадку, прызнаецца злосным парушальнікам калоній. А гэта вельмі кепскі статус, таму што ён адбіваецца на ўсім.
злоснік пазбаўляецца паслядоўна кароткатэрміновых спатканняў, перадачу, пасылкі, доўгатэрміновыя спаткання. Это вось з таго, што ўжо ты не можаш там сабе дазволіць у кантактаванні з роднымі і хоць неяк пабалаваць сябе чымсьці смачным, нават на такім узроўні, прымітыўным, з волі. Потым на цябе распаўсюджваецца, што ты не можаш паўнавартасна хадзіць у бібліятэку. Да, у цябе можа быць нейкі там невялічкі спіс, з якога ты можаш там замовіць нейкія кніжкі. Тое, што ты не можаш хадзіць у спартыўны гарадок, які адгарожаны ўжо такі паўнавартасць, там, дзе і футбол можна згуляць, і нейкія трэнажоры такія даволі такія кволыя, ну, але стаяць. Нават калі ты вернік, не можаш схадзіць у царкву, хаця там ніякай альтэрнатывы няма, толькі праваслаўная царква. І забойцы, там, гвалтаўнікі, карадуны і махляры ходзяць, а палітычны не можа пайсці. Там, дарэчы, вельмі зноў жа узорны стадыён зроблены са штучнай травой. Туды выцягваюць баксёрскі рынг нават па такіх святах, унутры якія праводзяцца спаборніцтвы, і футбол гуляюць. Ну, але от седзячы у ПКТ, і калі выводзілі на прагулку, я от перыядычна чуў, як размаўляюць паміж сабой кантралёры, і яны там справаздачацца, і адзін другому, напрыклад, гаворыць, што на стадыёне 120 чалавек, 10 з прафулікам нумар 10 ніводна. То бок могуць быць з трэцім прафулікам, это тыя, якія супраціў міліцыі, там, ці з якім-небудзь сёмым, это таксама жоўтыя біркі, ўсё, это схільныя да суіцыду. Вось гэтыя могуць быць, а 10-ы, ўсё, яны абнуляюцца у сэнсе выхаду ў любыя публічныя месцы. Ну, самая натуральная сегрэгацыя, калі паводле перакананняў нейкіх там іншадумства і проста адрозных ад іншых поглядаў цябе робяць апрыёры такім стратным проста чалавекам, стратным у літаральным сэнсе, таму што ты страчваеш амаль усё. Вось было яшчэ з такіх праяў шаленства. Это вот у канцы. Калі ўжо была... Не, это было ў Шклове, калі я сядзеў на шызо і ў памяшканні камернага тыпу. Там пад'ём з гімнам і адбой з гімнам. Так, потым зарядка абавязковая. Это все упражнение. Раз, два, три, четыре. Это все на поўным сур'ёзе. Потым прыборка 2 разы на дзень. Но вот самое, конечно, это з гімнам ўжо было пасля таго, як прызначылі прэзідэнцкія выбары, дату. У іх вот это абвастрэнне было зноў жа у адносінах да палітычных. Так вось у адзін момант прыйшоў кантралёр і сказаў, што зараз будзе гімн, і перад адбоем, каб руку правую трымалі на сэрцы. Ну, там уляжу, там чую, там раптаць пачынаюць людзі ў суседніх камерах. І ён таксама у свою чаргу адказвае, што это не моя придумка, там это все будет фіксироваться на камерах, будете там не падпарадковвацца, складзём паперы. Ну, лагічнае пытанне, за што? За то, што не прыклаў руку на сэрца. Так паглядзіце на свайго боса, які не на ўсіх мерапрыемствах там прыкладае руку да сэрца, пагражалі просто непрыемнасцямі, што не вылезеш, пакуль не навучышся правільна сябе паводзіць. І з гэтага моманту, маўляў, усе адбоі, усе пад'ёмы будуць з рукой на сэрцы. Шклоў, у прынцыпе, это вельмі узорна-паказальная калонія. Туды прыязджае надзвычай шмат праверак, інспекцыі, прыязджаюць дзяліцца досведам, хваляцца, там усё блішыць, там сапраўды у параўнанні з тым жа Мазыром, дзе я быў пазней, там проста як Лас-Вегас у параўнанні з
з яким-нибудь Сальвадором. Ось, там облицаваныя фасады усіх будынкаў такой вентылюемай пліткай. Знесены асфальт і дарожкі пракладзеныя таксама пліткай ўжо. Але разам з гэтым і вельмі жорсткі рэжым. Любое там непадпарадкаванне, ці там выхад са строю, там, ці не павітаўся, там 10-й раз бачыш аднаго таго ж супрацоўніка. Всё гэта караецца і пераважна змяшэннем у ШЗА ці далей у памяшканні камернага тыпу. Але мне ўражваюць такія дробязі, калі Ігар піша ў лісце, што можна ж набыць там на таварцы вельмі абмежаваную колькасць грош, не так шмат, так? Ён піша, што набыў пачак цукерак, кароўка, і так іх расцягваў, адну еў на раніцы і адну еў увечары. Я праз некаторы час у Батумі прыходжу, і дзяўчына адна мне дае пакунак такі, кажа: «Іна, гэта вам з Беларусі мы тут». Я адкрываю там цукеркі, кароўка. Я такая то ли плакаць, што над гэтымі кароўкай. А кароўка вельмі добрае ўражанне, калі мы былі на роўлі з Андрусём Горватам, тады размаўлялі, як ён займаўся аднаўленнем палацу. А з таго часу яшчэ, калі Горваты там адкрылі кандытарскі цэх, яны выпускалі там пасцілу, там зефір, нешта такое, з яблык сваіх уласных. То пасля таго, як ужо нацыяналізавалі ўсё, бальшавікі прыйшлі, яны заруйнавалі, там спахабілі сам замак, але кандытарскі цэх, ён застаўся, яны там кароўкі і ляпілі. І вось эта кароўка, якая мне перапала там у краме, яны аказаліся нараўлянскія, да. Это менавіта горватаўскія, з таго яшчэ, можна сказаць, як спадчыннікі. Таму мне таксама было вельмі гэтая кароўка смачная, таму што былі вельмі добрыя ўспаміны перад пасадкай. Ніколі б не падумаў, што у Мазыр вярнуўся даволі хутка, таму што перад тым, літаральна там за год нейкі у Мазыры гэтым мы і начавалі, і там на уводным рэстаранчыку добра павячэралі. Такія прыемныя ўражанні заставаліся ад этого горада. Ён такі вельмі цікавы, што на ўзгорках стаіць, такі проста ландшафт незвычайны. І вось калі я прыехаў другі раз ужо у Мазыр, ўжо ландшафт мяне цікавіў у апошнюю чаргу. Персанал розны, мне здаецца, там зараз набіраюць, каго толькі не трапіць у рукі, бо кажуць, што вялізны недабор. І яны самі прызнаюцца, што не паспяваюць, там і наракаюць, што гэтыя змены там часта мяняюцца, бо нехта захварэе, няма кім замяніць нават. І вымушаны там людзі заставацца па шмат разоў. Я бачыў гэтыя расследаванні, і там, пазнаў я гэта намеснік кіраўніка калоніі, фактычна, ён займае пасаду намесніка па рэжымна-аператыўнай рабоце Маскалёў. Ён у мяне быў на судзе паводле 411 артыкулу адным са сведкаў. У мяне тады было аж 22 сведкі, і самы высокапастаўлены гэта быў якраз у Маскалёў. Я не ведаю, наколькі яго там сапраўды там непасрэднае дачыненне ці як, але ён якраз адказаны за менавіта дысцыпліну, парадак у калоніі. І тое, што, напрыклад, ён мяне канкрэтна і на адно ШЗО адпраўляў, і памяшканне камернага тыпу на месяц таксама ён сажаў. Магу сказаць, што падстаў такіх, каб гэткім чынам разбірацца, ці караціць, ці пераследаваць, я не адчуваў, што я нарабіў аж такого там зла, што мяне трэба ізаляваць ад каланіяльнага грамадства. Ён вырашыў такім чынам.
Што тычыцца кантралёраў, такія яны там на ўзроўні прапаршчыкаў, яны такія простыя хлопцы. Я так разумею, это ўвогуле пасля школы прапаршчыкаў, і яны там просто такія тэхнічная падтанцоўка, скажем так. А ёсць некаторыя вельмі такія адметныя элементы. Узровень, конечно, просто шакуе, потому что не адразу паверыш, што чалавек можа прэтэндаваць, каб кіраваць там атрадам, каб цябе паважалі, ці што, так ці інакш, людзі ж не дурныя, яны ж бачаць, з кім маюць справу. І калі прызначаюць, напрыклад, лектара, а ён выходзіць і па паперцы не можа просто прачытаць надрукаванае, не разбіраючыся, калі бачна, што чалавек, можа, і не шмат кніжак, так мякка кажучы, прачытаў, не кажучы там пра паходы ў тэатр, ці некае развіццё каб быў, і ён па паперцы чытае замест изобразительного искусства изобретательное искусство. И причем это не один раз, калі там можна просто так памылкова неяк, не разабраўшыся, прачытаць. Потым праз наступны абзац зноў кажа, што изобретательное искусство там повышает уровень людей, а потым, калі дашло до слова конструктывізм, у яго просто спаліліся ўсе платы, там, і ён просто забуксаваў і сказаў: тут хочется запикать, с ним давайте поглядим видео, то это уже до темы культуры и мастацтва, и оно ніякага дачынення не мае. І вот таких, на жаль, выпадковых людзей даволі шмат, яны, конечно, там вялікае надвор'е не граюць, але калі сістэма не можа іх нікуды выправіць, таму што замяніць няма кім, то гэта ўжо кадравы голад. І тут, як ні круці, трэба ўжо задаваць пытанні самім сабе, а вам не сорамна, в прынцыпе, мець у сваім акружэнні такіх кадраў, з якіх проста смяюцца. Так што, але так розныя, конечно, бываюць і адукаваныя людзі больш-менш, асабліва старой закалкі, которые яшчэ савецкія часы там засталі, і вось яны зараз прапануюць ім працягваць кантракты на нейкіх умовах такіх палепшаных, нават каб не сыходзілі толькі, бо каму перадаваць досвед уже невядома. Але каго я ведаю, зараз шмат людзей якраз сыходзіла на пенсію і сказалі, што не дня, таму што падвысілі ім таксама пенсійны ўзрост уже не 45 гадоў, 48. Сказалі в асноўным не дня больш. Дзякуй, гледзячы на ўсё, што тут адбываецца, лепш мы будзем там где-нибудь займацца агародамі, але не працягваць. Што пра жанчын. А жанчыны дзе былі, якія на мацерным размаўляюць, жорсткія такія, на Крэсціна? Да, на Крэсціна такія, іх і жанчынамі назваць цяжка, такія цёткі якія. І прычым там і маладыя ёсць, але просто вельмі жорсткія. Магчыма, это так наіграна, такая, можа, там схема самазацвярджэння, тому што сядзяць у асноўным мужчыны, а трэба ж паказаць і сваю ўладу, і такія істэрычныя, і вельмі так вуха рэжа, калі мужыкі там яшчэ зразумела, яны так, у іх мова такая штатная, это мацерная, але калі гэтак жа пачынаюць выказвацца і жанчыны у афіцэрскай форме, это ўжо такое, конечно, не вельмі так. Першае інтэрв'ю я паглядзела з Лосікам, і там была нарэзка ўжо, как іх там, што будзе іншая серія, і вось там, як яго вялі, ўжо нешта можна было пабачыць. І вось ад гэтай нарэзкі мне было такое, вельмі цяжкае некае уяўленне, што гэта цяжкія кадры. Але калі было само інтэрв'ю, мне неяк так адлегло, бо я бачу чалавека, якога я не бачыла ўжо больш за год,
і я чую яго голас, і я так палічыла, што гэта проста на МНТ запісала такое на 15 хвілін галасавуху такую, каб мы паслухалі, пачулі, і мне так здавалася, што гэта не тое, што ён там нешта там сказаў ці не сказаў, гэта ён, это родны чалавек, на якого можна паглядзець, пачуць. Некалькі было момантаў такіх, калі ён падкалоў, іх они не зразумелі, мне кажется, калі там у канцы ён казаў, так усе атрымаюць па заслугах, і так, вядома ж, все атрымаюць па заслугах. Не понялі, што ён пра ўсіх казаў. Так што все, і маці глядзела, і наогул у всех было такое ўражанне, што ён вельмі дастойна там як бы паразмаўляў, і гэта было відавочна, што ён не сломлены, і гэта. У гэтым я мерз, дарэчы, это я кажу, што асабліва не мерз, но сам рэч я вельмі замерз, калі здымалі у КДБ кіно прапагандысцкае. Тады было 5 студзеня, даволі холадна, сыра, і доўга гэтыя здымкі цягнуліся, і давялося у гэтай штуцы памерзнуць. Дарэчы, трэба ўжо пашукаць астатні прадмет гарнітуру, які быў тады на мне. Гэта, зараз, одну секунду, павінна быць да гэтага ўсяго. Вось яна, зімовая шапка. Тады таксама я ў ёй быў вялікім кінаактёрам. Вось такім. Нос ледзь не адмерз. Мне здаецца, увогуле там нешта ў іх спрацавала ў апошні момант літаральна, таму што мяне прывезлі у той жа дзень, это 4 студзеня, і ў той жа вечар запісвалі. Я там яшчэ нават у камеру не падняўся, яшчэ не было месца жыхарства, а мяне вось уже хутка вот так збаламуцілі, знялі з Магілёва, таксама з мяхом на галаве, у кайданках прыцягнулі. І от да следча, і следчы сказаў, што ці мы цябе тут зараз пакінем, у такім сэнсе, продолжать будете, типа? Продлевать будете, да. Вот, больше меня мозги тады былі зусім меншым заклапочаны, інным станам здароўя, і мне было ўжо неяк. Можна было, конечно, іх і паслаць адразу, можа, так і лепш было б, калі б я ведаў, што на заўтра будзе яшчэ працяг, што гэтым шоу не заканчваецца. Але, так, вырашыў лавіраваць, неяк ужо там сыходзіць ад гэтых вострых пытанняў, і, максімальна ні пра што. На ўзроўню следчага было сказано, што нас цікавіць там 5 момантаў, но ён так, што дзейнасць падчас 2020 году, фінансаванне, хто там адыгрываў якую ролю, 5 момантаў. Калі прыехаў журналіст, ужо стала 20 момантаў. Ужо там бесконцым потокам паліліся гэтыя пытанні, на якія, мне ж не далі нават там не сабразіць нічога, не сарыентавацца. Вось адразу пасадзілі і гавары там. Ён-то зачытаў гэтыя свае пытанні перад тым, якія ён будзе мне задаваць. Але то выглядала ўвогуле некая скамячана так. Потым я ўжо даведаўся, што маіх-то сugерояў прывезлі там нашмат раней, іх пісалі там месяцамі. А мне ўсё это в адзін момант, все вот так скамячана. Сёння прывезлі, сядай, пішыся, і потым разбірайся сам з сабой. Хто ты, што ты і пра што. Хаця я так до конца нават і не зразумеў, навошта это гульня, асабліва калі ўжо былі нейкія размовы там аб магчымых перамовах, потым ужо это на заўтра я зразумеў, калі на раніцу мяне павялі мыцца, галіцца, і гэтыя сукамернікі сказалі, што нешта надзвычайнае, таму што нікому ж не даюць ні мыцца, ні галіцца, да. І гэта штосьці будзе. І калі павялі кудысьці і адбыліся перамовы з прадстаўнікамі дзярждэпартаменту, я ўвогуле тады не зразумеў, на што эта пікіроўка. То есть вы бачыце і ведаеце, што прыязджаюць людзі, вы з імі вядзеце некія перамовы, пра нешта дамаўляецеся, і тут жа падкладваеце свінню самую натуральную, таму што з аднаго боку абяцаеце, напэўна,
што вось мы гэтых выпусцім, вашых прыслугачоў, а з іншага боку ствараеце вот гэты сумнеўны шэдэўр, дзе прымушаеце людзей гаварыць супраць іх перакананняў. Это ж павінна нават апошняму ідыёту там быць зразумела, што людзі пад прымусам, што гэта не сапраўдна, это не ты выказваеш просто таму, што на цябе націснулі, што цябе прэсінгуюць, табе пагражаюць там бесконцым тэрмінам зняволення, а там яшчэ пару месяцаў і сапраўды можна звар'яцець. Такое непрыстойная паводзіна. До речі, вось маці ж глядзела па тэлебачанні, а тэлебачанне ж глядзяць все вяскоўцы там, так? І ёй тэлефанавалі потым, адусюль, што Ігара ж паказвалі, і яна кажа, Інна, ніхто слова не сказаў там дурного, што ён там нешта не тое, што ён там здраднік ці што, яны так, просто людзі былі ўзрадаваны, што можна ж было паглядзець на Ігара. То есть, я не ведаю, які был разлік, але гэта не спрацоўвае так, што нехта потым асуджае, ці што так былі рады пабачыць. Пагрузілі так, усіх разам, і ніхто не ведаў, хто там побач з табой сядзіць. Яны так параскідвалі, што, в прынцыпе, па-мойму, так ніхто па дваіх не сядзеў, усе неяк так асобна. Но калі яшчэ мы селі каля КДБ, то я адразу зразумеў, хто да нас далучыўся, таму што адзін чалавек вельмі гучна пачаў крычаць: «Дзе мой пашпарт? Пашпарт Ціханаўскага». І гэта ўжо стала зразумела, што ў нас яшчэ адзін вельмі высокі госць едзе з намі, і стала так нават радасна і ганарова, таму што калі Ціханаўскага вызваляюць, то это ж класна, і прымазацца да ягонай славы таксама так ці інакш выпала, тому што людзі там сапраўды потым уже пачалі радавацца, уже абдымацца там і прасіць там і аўтографы лезці, і кантактамі мяняцца, бо Ціханаўскі як ні круці велічыня. А потым пераклічка ўжо была такая паўнавартасная, калі нас з этого КДБшнага аўтобуса павінны былі перадаць у дыпламатычны. Это ўжо недалёка ад мяжы, это ўжо, напэўна, праехаўшы Ашмяны, звярнулі проста з трасы на такія другасныя дарогі, і там ужо пачалася пераклічка, і там, пачулі, што і Наталя Дуліна з намі, і Сергей Ціханаўскі тады адазваўся ўжо дакладна, і тады пералічыліся. Так, ехалі в асноўным моўчкі, в прынцыпе, толкам ніхто не мог сабразіць, што гэта, куды гэта, але з улікам, што ехалі доўга, значыць, ужо гэта хутчэй за ўсё да мяжы. Бо мог быць варыянт, што кудысьці вывезуць у Менску, там на нейкія перамовы, круглы стол які-небудзь, умоўна кажучы, ці там расказалі б, які лёс можа чакаць далей. Але калі пасадзілі і везлі, то ўжо можна было спрагназаваць, што это далей ад Беларусі ўжо з'язджае. Мне перад гэтым нечаканым вызваленнем прыйшоў рахунак на аплату гэтых шклоўскіх касцюмчыкаў, што я атрымаў, амаль на 200 рублёў, недзе 194 рублі. Трэба яшчэ заплаціць. У мяне гэта пазоўне десь там вісіць, і спадзяюся, як-небудзь справіцца без мяне.